Ці існуе такая рэч, як праўда? Альбо ўсё у тым ліку і праўда ёсць справа асабістага меркавання або ўпадабання. Іншымі словамі, праўда адносная? Каб спрасціць размову, мы не будзем разглядаць гэта з навуковай пазіцыі. Так, вы можаце сядзець на канапе і не рухацца. І паколькі хуткасць вярчэння зямлі на экватары большая за 1700 км ў гадзіну, вы з такога пункту гледжання рухаецеся і вельмі хутка. Я не кажу пра такую адноснасць. Давайце абмяжуемся больш простым пытаннем. Напрыклад, ці існуе праўда? Некалі адказ на гэта быў відавочным, і звычайна такія абмеркаванні ўзнікалі толькі ў пакоях інтэрнатаў позняй ноччу. Цяпер гэта ўжо не так. Для праўды надышлі цяжкія часы. Белая жанчына адчувае сябе чорнай і рэпрэзентуе сябе такім чынам. Яна дасягае значную пасаду ў асацыяцыі дапамогі каляровым людзям. І тут адкрываецца яе падман. Але яна не сыходзіць ціха. Яна адчувае сябе чорнай, таму яна чорная. 69-гатовы чалавек у Нідерландах просіць суд афіцыйна змяніць яго ўзрост на 49, бо ён сябе так адчувае. Штодня мужчыны і ўсё болей хлопцаў, якія маюць усе храмасомы і часткі цела, якія робяць іх мужчынамі, называюць сябе жанчынамі. А жанчыны і ўсё болей дзяўчат абвяшчаюць сябе мужчынамі. Яны адчуваюць, што належаць да таго ці іншага пола, таму адносяць сябе да яго. І мы мусім прымаць гэта незалежна ад праўды. У адным вірусным відэа белы амерыканец сярэдняга росту просіць студэнтаў у Вашынгтонскім універсітэце прызнаць, што ён кітаец, або мае рост 2 метры, або жанчына. Некаторыя вагаліся, але ніхто не сказаў яму, што яго словы няпраўда, што ён не той, кім сябе называе. Гэта было бы непрыймальна. Такі рэлятывізм «праўда для цябе, але не для мяне» вельмі бяндэжыць, бо ён патрабуе прыняць відавочнай супярэчнасці, адмаўляцца ад рэальнасці і здаровага сэнсу. Замест таго, каб прыстасаваць сваё жыццё да праўды, мы імкнемся прыстасаваць праўду да сябе. Але так жыць вельмі складана, не кажучы ўжо пра тое, наколькі гэта непрактычна. Каб ясна разважаць і ісці па жыцці, мы абапіраемся на незалежныя, універсальныя праўды. Інакш мы проста згубімся. Мусяць быць рэчы, якія проста ёсць, тое, што ёсць праўдай. Вось тут для ўсіх поўнач, незалежна ад таго, хто і як лічыць, каму і як падабаецца. Дык што такое праўда? Па сутнасці, праўда — гэта адпаведнасць рэальнасці. Гісторыя, сцверджанне або перакананне праўдзівыя толькі тады, калі яны адпавядаюць рэальнасці. Гэта як гаечны ключ, які дасканала падыходзіць да гайкі. Рэальнасць стварае праўду. Рэальнасць робіць нешта праўдзівым. Словы «земля плоская» або «месяц зроблены з зялёнага сыру» — хлусня. Чаму? Бо яны не адпавядаюць рэальнасці. Да адносна нядаўняга часу мэтай адукацыі пераважна быў пошук праўды. Дэвіз Гарвардскага універсітэта «Верытас» — «Праўда» на лаціне. Але цяпер усё змянілася. Любы, хто скажа, што адукацыя мусіць быць звязана з пошукам праўды, адразу пачуе ў адказ: чыёй праўды? Людзі ўсё болей кажуць пра сваю праўду або праўду для іх, або вашу рэальнасць. Як быццам праўда — гэта проста справа меркавання або перспектывы. Вядомыя словы Опры Уінфры на ўручэнні залатога глобусу 2018: «Наша самая моцная зброя — гэта дзяліцца сваёй праўдай». Вы можаце мець свой досвед або пункт гледжання, але няма вашай праўды, ці маёй праўды. Ёсць толькі адна праўда, правільная для ўсіх. Як адзначае аўтар Wall Street Journal Баўран Тау, Опра ўжыла словы, якія я заўважаў і ў іншых зорак. Свая праўда замест праўда. Але, дадае ён, свая праўда зневажае саму ідэю агульнавядомых фактаў. Яшчэ адна праблема са сваёй праўдай. Калі свая праўда — гэта праўда, тады любы, хто яе не прыймае, мусіць памыляцца. Гэта вельмі падобна на нарцысізм. І гэта інтэлектуальнае запалохванне. Прымі маю праўду, інакш не вельмі пазітыўнае стаўленне да праўды. Так, для праўды надышлі цяжкія часы. Давайце падсумуем. Праўда не можа быць адноснай. Калі яна адносная, гэта няпраўда. Сам выраз «няма агульнапрынятай праўды» прэтэндуе быць праўдай для ўсіх. Гэта гучыць як «праўда, што няма праўды». Казаць, што ваша і маё меркаванне праўдзівыя, у той час, як яны супярэчаць адно аднаму, бессэнсоўна. Праўда — гэта не меркаванне або ўпадабанне. Яна не суб'ектыўная і не адносная. Яна непазбежная, бо рэальнасць непазбежная. Нішто не можа перамяніць гэтага. І гэта праўда. Я Пол Копан, аўтар кнігі «Праўда для вас, але не для мяне», для універсітэту Прагер. This video was made possible through our partnership with Summit Ministries.
In a world of great dishonesty, Summit helps you tell the truth. Visit summit.org/PragerU to learn more. Thank you for watching this video. To help keep PragerU videos free, please consider making a tax-deductible donation.